Пісьменнік Васіль Быкаў ночыў на гродзенскім чыгуначным вакзале. Праз некалькі месяцаў пасля адкрыцця станцыя стала месцам крывавых баёў, а гродзенскія чыноўнікі дасюль робяць выгляд, што не ведаюць, хто дэмантаваў дошку паўстанцам з будынка вакзала. У новым відэа мы распавядзем пра гісторыю чыгуначнага вакзала ў Гродні, а пакуль вы можаце паставіць падабайку гэтаму відэа і падпісацца на канал Гродна 1127. Чыгуначны вакзал у Гродні адкрылі ў снежні 1862 года. Прычынай таму стала адкрыццё руху цягнікоў па пракладзенай чыгунцы, якая спалучала Пецярбург і Варшаву. Першапачаткова гэта быў драўляны пасажырскі будынак, якім карысталіся да 1868 года, калі быў адкрыты цагляны будынак вакзала ў стылі эклектыкі. Ужо праз некалькі месяцаў пасля адкрыцця чыгуначная станцыя стала адной з кропак баёў паміж паўстанцамі Кастуся Каліноўскага і расійскіх войскаў падчас паўстання 1863-1864 гадоў. У сакавіку 1863 года група з 42 паўстанцаў атакавала гродзенскі чыгуначны вакзал. Яны планавалі захапіць паравоз, з дапамогай якога прабіцца ў парэчча да лагера атрада Людвіка Нарбута. Але ў выніку некалькігадзіннага боя рота рэгулярных расійскіх войскаў, што ахоўвала вакзал, здолела адбіць напад паўстанцаў і перашкодзіла іх спробе захапіць транспарт. У выніку толькі 5 чалавек дабраліся да атрада Нарбута, астатнія альбо трапілі ў палон, альбо загінулі. Адкрыты ў 1868 годзе цагляны будынак вакзала быў з цэнтральнай дзвюхпавярховай часткай, якая злучалася галерэямі з 2 флігелямі. У цэнтральнай частцы вакзала размяшчаўся галоўны ўваход. На першым паверсе быў вестыбюль і касы, на другім і ў бакавых крылах будынка залі чакання. Падчас Другой сусветнай вайны будынак вакзала разбурылі, але ў перыяд з 1944 па 1948 год ён быў цалкам адноўлены. Калі беларускі пісьменнік Васіль Быкаў упершыню прыехаў у Гродна, то сваю першую ноч ён правёў на вакзале. Паўдня хадзіў па вуліцах, прыглядаўся, але куды зайсці не наважыўся. Першую гарадзенскую ноч правёў на вакзале. У 1986 годзе будынак вакзала зруйнавалі. Побач пабудавалі новы комплекс. На некаторых фотаздымках можна нават убачыць ужо пабудаваны новы будынак вакзала, але не зруйнаваны стары. Неаднаразова гродзенскі чыгуначны вакзал быў дэкарацыямі савецкіх фільмаў. Так, у 1956 годзе на гродзенскім вакзале і яго ваколіцах здымалі эпізоды фільма «Міколка паравоз» паводле аповесці Міхася Лынькова. А ў 1988 годзе рэжысёр Валерый Рыбараў зняў фільм «Мяне завуць Арлекіна». У стужцы можна ўбачыць фрагменты, знятыя ўжо ў новым будынку чыгуначнага вакзала. У 2017 годзе гродзенскія чыноўнікі нават думалі ўсталяваць скульптуру ў раёне вакзала, прысвечаную фільму «Міколка паравоз». У 1995 годзе на будынку чыгуначнага вакзала ўсталявалі памятную дошку, прысвечаную паўстанцам 1863-1864 гадоў. Аўтарам гэтай дошкі быў гродзенскі скульптар Уладзімір Панцялееў. У ліпені 2023 года дошку прыбралі. На яе месцы павесілі шыльду ў памяць савецкіх чыгуначнікаў-падпольшчыкаў, якія дзейнічалі падчас Другой сусветнай вайны. Пасля знікнення дошкі паўстанцам гродзенскіх чыноўнікаў пыталі, куды знік памятны знак, але ў гродзенскім гарвыканкаме адказалі, што не маюць звестак пра памятны знак паўстанцам. У лістападзе 2023 года стала дакладна вядома, што памятную дошку дэмантавалі супрацоўнікі гродзенскай гарадской жыллёва-камунальнай гаспадаркі, але гродзенскія чыноўнікі працягнулі сцвярджаць, што нічога пра гэта не ведаюць. Калі вам спадабалася відэа, падтрымайце нас падабайкай, падпішыцеся, а таксама націсніце на званочак, каб не прапусціць наступнае відэа.